Памёр дзед Колі Лукашэнкі. У гэтага чалавека была складаная гісторыя. Сцяпан Пастаялка – бацька Ірыны Абельскай, адпаведна неафіцыйны цесць Александра Лукашэнкі. 90-гадовага Сцяпана Пастаялку пахавалі на віп-алеі прэстыжных усходніх могілак у Менску, асобна ад жонкі, але побач з міністрам замежных спраў Макеем і кіраўнікамі БССР. Пастаялка нарадзіўся ў 1933 годзе ў вёсцы Бярозаўскага раёна. У 1952 годзе разам з бацькамі і двума братамі яго арыштавалі за дапамогу антысавецкаму падполлю, а менавіта украінскай паўстанцкай арміі. Маладыя людзі проста расклейвалі улёткі, а іх за гэта на 25 гадоў. Але адседзець толькі не давялося, ён выйшаў на волю па амністыі пасля смерці Сталіна і быў рэабілітаваны. Пасля вяртання ў Беларусь Сцяпан працаваў на Брэст-Энерга, а жаніўся з украінкай Людмілай Пастаялка. Як вядома, іх дачка Ірына Абельская стала асабістай доктаркай Александра Лукашэнкі, а новую неафіцыйную цешчу